Што за дзяўчаты былі на танцах побач з Лукашэнкам? Як беларуская бульба аказалася важнейшая за космас? І што за ворага ніяк не можа перамагчы малады прапагандыст? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Новыя прыгажуні Лукашэнкі, афіцэр і равесніца ягонай унучкі. Учора ў палацы незалежнасці прайшоў моладзевы баль. Чакана паўдзельнічаў у ім і Лукашэнка. Мы гадалі, хто ж стане яго партнёркай па танцах, бо часам такі вальс дае штуршок да добрай кар'еры. І на гэты раз Лукашэнка кружыўся разам з сімпатычнай брунеткай Уладленай Зайцевай. Зараз мы раскажам, хто яна і што пра яе вядома. Зайцевай 25 гадоў. Яна родам з Магілёва. Скончыла магістратуру Магілёўскага дзяржаўнага універсітэта імя Аркадзя Куляшова. Пасля працавала інспектаркай мытні, але і не толькі. Уладлена прайшла праз конкурс «Міс Беларусь», адкуль многія прыгажуні пасля трапляюць у атачэнне Лукашэнкі. Так адбылося і з Уладленай. У 21 годзе яна была фіналісткай «Міс Беларусь», і ўжо ў тым жа годзе прайшоў яе першы танец з Лукашэнкам. Гэта быў рэспубліканскі навагодні баль. Пасля пра дзяўчыну не было нічога чуваць, але сёлета яна зноў з'явілася побач з Лукашэнкам. У гэтым годзе Зайцева была з ім на балі выпускнікоў у Мінску, а таксама ездзіла на купале ў Александрыю. Пасля Лукашэнка прыхапіў яе з сабою ў Дубай. Уладлену афіцыйна ўключылі у склад беларускай дэлегацыі на кліматычным саміце ў Арабскіх Эміратах. Прычым яна была чамусьці пазначаная ў спісах як афіцэр. У Дубаі менавіта Зайцева разам з лукашэнкаўскім фаварытам Баскавым пляскалі ў далоні пасля выступу Лукашэнкі. Цяпер Зайцева зноў побач з ім і зноў кружыцца ў танцы. Але ж апошнім часам на рознага роду мерапрыемствах Лукашэнку падсаджваюць не адну, а адразу дзвюх дзяўчын. Так было, напрыклад, на святкаванні Дня незалежнасці, так адбылося і цяпер. З правага боку ад Лукашэнкі пасадзілі Зайцеву, а з левага з'явіўся новы твар. Гэта 20гадовая Ксенія Салей, равесніца адной з лукашэнкаўскіх унучак. Салей ураджэнка горада Іўяць яго ваколіцаў і цяпер вучыцца ў Гродні. Яна студэнтка 4-го курса спецыялізацыі друкаваныя СМІ і як журналістка падпрацоўвае ў газетах Іўеўскі край ды Гродзенская праўда. Ксенія піша пра ўсё запар, пра спорт, маладых спецыялістаў ды мясцовыя святы, але падобна дзяўчына рыхтуецца да кар'еры прапагандысткі. Яна ўжо каментавала лукашэнкаўскі рэферэндум па зменах у канстытуцыю і, само сабою, рабіла гэта ідэалагічна правільна. І гэта дало свой плён. Цяпер Ксенія ўпершыню з'явілася побач з самім Лукашэнкам. Ці будзе працяг гэтага сяброўства, будзем назіраць. Сам жа Лукашэнка сёння выступіў на іншым, таксама традыцыйным для яго мерапрыемстве. Гэта дзіцячае навагодняе свята ў палацы Рэспублікі. Там ён, як звычайна, уручыў падарункі Дзеду Марозу. Цікава, што не наадварот, але ладна. А таксама пусціўся ў развагі пра тое, што чужых дзяцей не бывае, і як Беларусь дапамагае дзеткам, у якіх, цытата, «вайна спрабуе скрасці дзяцінства». І вось тут варта адзначыць, што гучыць усё гэта максімальна цынічна, бо якраз Лукашэнка паўнавартасны саўдзельнік вайны з Украінай. І гэтая вайна пачалася ў тым ліку з расійскіх войскаў, якія пайшлі на Кіеў з беларускай зямлі. Цяпер жа ён можа колькі заўгодна расказваць пра клопат аб дзецях і казаць, цытата, што не павінна быць дзяцей, якія бягуць ад вайны. Але ж і ў вайне, і ў тым, што дзеці ад яе бягуць, віна таксама і на Лукашэнку. Вось толькі ён і не хоча, і не будзе пра гэта гаварыць. Працягваюцца і перадсвяточныя кадравыя перастаноўкі. Гэтым разам звольнілі кіраўніка следчага камітэта па Брэсцкай вобласці генерал-маёра юстыцыі Дмітрыя Канапляніка. На пасадзе ён правёў 4 гады, але цяпер яго адправілі ў запас па ўзросце. Адпаведны указ сёння падпісаў Лукашэнка. Канаплянік адзначыўся падчас рэпрэсій. Якраз на перыяд ягонага кіраўніцтва прыпала рэакцыя на паслявыбарчыя пратэсты ў Брэсцкай вобласці. У тым ліку і сумнавядомая карагодная справа, па якой прайшло больш за 130 чалавек. Бульба важнейшая за космас. Гучыць як пачатак нясмешнага анекдота, але ж гэта сапраўдная навіна з сучаснай Беларусі. Стала вядома, што ўрад скараціў расходы Нацыянальнай акадэміі навук на 2 мільёны 300 тысяч рублёў. Урэзалі фінансаванне аж 3 напрамкаў, але найбольшую частку, аж 2 мільёны, зрэзалі з праграмы стварэння беларускай касмічнай сістэмы дыстанцыйнага зандавання зямлі. І гэтым грошам ужо знайшлі прымяненне, прычым вельмі нечаканае. За іх пабудуюць бульбасховішча на 20 тысяч тонн на Талачынскім кансервным заводзе. Гэтае прадпрыемства, якое выпускае віны, паўфабрыкаты для бульбы фры, крахмал і іншую прадукцыю з бульбы.
У Гомелі сілавікі затрымалі цэлую сям'ю Прохаравых. Маці, бацька і двое іх дзяцей цяпер знаходзяцца ў мясцовым СІЗА. Падрабязнасцей вядома няшмат. Бацька працуе на будоўлі, яго жонка санітарка ў бальніцы. Іх сын таксама будаўнік, а дачка медсястра. Але ж абвінавачванні выстаўленыя максімальна сур'ёзныя. Усіх чацвярых цяпер вінавацяць у здрадзе дзяржаве, за што невядома, але кожнаму з сям'і Прохаравых цяпер пагражае ад 7 до 15 гадоў зняволення. Працягваецца і змаганне беларускай дзяржавы з усім польскім. На мінулым тыдні ў Беларусі закрылі як мінімум 2 школы польскай мовы, а цяпер стала вядома, што сілавікі патрабуюць ад іх спісы ўсіх вучняў. Для чаго канкрэтна незразумела, але відавочна, што нічога добрага такія патрабаванні не абяцаюць. Раней Губазік даў справаздачу аб затрыманні дырэктараў курсаў польскай мовы за ўдзел у пратэстах. Тады ж сілавікі прыгразілі наступствамі ўсім былым і цяперашнім вучням курсаў, назваўшы іх будучымі здраднікамі. Чорны навагодні спіс. У Брэсце змагаюцца з музыкай. Як піша Бі-медыя, перад святамі мясцовыя чыноўнікі нагадалі забаўляльным установам пра спіс забароненых кампазіцый. У ім песні, якія нельга ўключаць на дыскатэках альбо спяваць у караоке. Як вы ўжо напэўна здагадаліся, пад забаронай творчасць украінскіх артыстаў, а таксама тых расіян і беларусаў, хто выказаўся супраць вайны альбо хаця б проста за мір. Гэта і Верка Сярдзючка, і Акіян Эльзы, і Валерый Меладзе, і ДДТ, і нават Макс Корж. Агулам у чорным спісе больш за 80 артыстаў. У Мікашевічах затрымалі Олега Стахаевіча. Ён былы лідар незалежнага прафсаюза на прадпрыемстве «Граніт». З 20-го года Стахаевіч жыў у Літве, але час ад часу ездзіў у Беларусь. Цяпер ён таксама паведаміў сябрам, што едзе на радзіму на 3 тыдні, але неўзабаве пасля вяртання ў Беларусь Стахаевіча затрымалі і асудзілі на 15 сутак. Па сканчэнні тэрміну на волю ён не выйшаў. Па інфармацыі ад яго блізкіх у дачыненні да Олега, цяпер распачалі афіцыйную праверку на магчымую датычнасць яго да экстрэміскай дзейнасці. Хто пераможа? Маладыя бацька альбо рэстаранны крытык. У новай зоркі лукашэнкаўскай прапаганды свая вайна, якую ён, падобна, прайграе. Апошнім часам на тэлебачанні ўсё часцей мільгае такі Мікіта Рачылоўскі, 26-гадовы кіраўнік так званага моладзевага парламента. Гэта такая дэкаратыўная структура пры сапраўдным парламенце, прасцей кажучы, палітычны інкубатар па вырошчванні маладых лукашэнкаўцаў. І цяпер Рачылоўскі, як і належыць, дэманструе глыбокую і ўсебаковую лаяльнасць да ўлады з тэлеэкранаў, прадстаўляючы там у рознага роду перадачах нібыта беларускую моладзь. Але ж у яго ёсць адно вельмі смешнае слабое месца, і часам Рачылоўскі не стрымліваецца і пачынае проста бясіцца. Справа ў тым, што малады прапагандыст даўно точыць зуб на беларускага рэстараннага блогера Паўла Крамара, больш вядомага як Какабай. Крамар мае гіганцкую аўдыторыю. Толькі ў інстаграме у яго 500 000 падпісчыкаў, а ёсць яшчэ і іншыя соцсеткі плюс папулярны сайт. Пры гэтым Павел Крамар працягвае заставацца ў Беларусі, і ад такога Рачылоўскаму няма спакою. Ён сцвярджае, што Крамар у 2020 годзе падтрымаў пратэсты і патрабуе расправы над блогерам. Рачылоўскі ўжо і пісаў на блогера публічны данос і абураўся супрацай таго з дзяржаўнай камунаркай. У сваю чаргу Крамар маўчыць, але ж апошнім часам дадаў у свае соцсеткі чырвона-зялёны сцяжок. Рачылоўскаму ж гэтага мала, і цяпер у перадачы «Азаронка» ён зноў завёў шарманку. А чаму не караюць Какабая? Як же так? С этим человеком никто ничего не сделал, никаких видео с извинениями мы не увидели, он спокойно продолжает свое существование и таким образом показывает, что можно избежать правосудия. Если он избежал правосудия, значит могут избежать и другие. Пока мы не увидим показательную порку, пока мы не увидим, пока реальные люди, которые совершали преступления, несут наказание, это все... Ну, мы видим каждый день, вот ребята работают... Люди мелкого сорта, это люди... Нет, были такие персонажи типа Семченко. Там нету ни одного блогера, как Какабай, у которого 500 000 подписчиков. У нас что, блогеров нельзя задерживать? Конечно же, органы правоохранительные работают прекрасно. Они совершают и проделают большую работу. Здесь нету никаких сомнений, и своим комментарием я не хотел поставить это под сомнение. Але пакуль што ўсе стогны Рачылоўскага сыходзяць у пустату. Пакуль ён скардзіўся «Азаронку», Павел Крамар выпусціў агляд на пясочнае пірожанае з варэннем. Перафразуючы вядомую прымаўку пра сабакаў і караван, пакуль усё застаецца як звычайна. Прапаганда ные, а Какабай грызе.
Мінчук вырашыў зрабіць тэст на бацькоўства і пачалася сапраўдная Санта-Барбара. Падрабязнасці гісторыі расказаў партал «Зеркало». Мужчына, падобна, меў нейкія сур'ёзныя сумневы, бо запатрабаваў правесці тэст ДНК яго будучай дачкі яшчэ калі жонка была цяжарная. За такія паслугі мужчына заплаціў 3100 рублёў і атрымаў вынік. Бацька не ён. Пасля мужчына заплаціў яшчэ 500 рублёў, каб праверыць ДНК нейкага іншага чалавека, якога, як вынікае, ён падазраваў у бацькоўстве, але і там адмова. Атрымліваецца, што быў яшчэ нехта трэці. У выніку мужчына запатрабаваў пераправерыць яго ДНК і высветлілася, што дзіця ўсё ж ягонае. Проста самы першы тэст аказаўся памылковым. Тады ж мужчына падаў у суд на фірму, якая рабіла тэсты, і перамог. За тую памылку ён адсудзіў амаль 6500 рублёў. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.